Я Лыслинаев, фронтмен гурта «Годстауэр». Мяне и Александра Помидорова арыштовали после дворового концерта 19 вересня. Мы были осуджены по артикуле 2334 на 8 сотняў и отбывали свой термин на Крэсціна и у Жодзіна. Я хочу прочитать верш Вацлава Ластовского, які ён написал у 1924 годзе. Чала я не хіліў прад сілай. Чала я не хіліў прад сілай і не качаўся полазам у порсці. Клумлівай і тупой толпе не біў паклоны я. Пратораны дорожкі з пагарды абмінаў, ламаючы шчырэц навіны. Вось гэта все мои грэхі. Вось гэта ўсё, у чым я вінны.